Поехали. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Шановные православные браты и сестры, віншую вас великднем, самым великим святом всех христиан. Беларусь шматконфессийная краіна, и белорусскому народу такое счастье, что мы завсёды святкавалі Великдень не один раз, звычайно, в году. Это вельмі светлое свято. Воскреснення Христа дае спадзеў не толькі кожнаму чалавеку, які жыве на землі. Ён дае спадзеў і всёй нашай беларускай нацыі, потому что и Беларусь мусіць воскреснуть, адрадзіцца. Таму святкуем, таму радуемся, не забываем нават этой радости про тую катастрофу, якая адбываецца сёння з нашим беларускім народам, якого спрабуюць знішчыць ГБшныя банды в Беларусі, але ж цвёрда кажам: Христос воскрос, сапраўды воскрос, и Беларусь воскресне.